Прывітанне, паважаныя сябры! Хачу падзяліцца з вамі сваім новым вершам, але перш прадгісторыя гэтага верша. Некалькі дзён назад я сустрэла сваю знаёмую, якая мяне спытала: «А ці не страшна мне быць адзінокай?» Я здзівілася. Па-першае, я не лічу сябе адзінокай, але, па-другое, гэта прымусіла мяне задумацца, а што ж тады для мяне страшна? І мае развагі, роздумы і разважанні выліліся ў верш, які я так і назвала «Мне не страшна быць адзінокай». Мне не страшна быць адзінокай. Страшна, калі ў вочы наплююць. А хлусню, як быццам ненарокам, за святую праўду выдаюць. І гавораць шчыра, даюць слова, моцна кулаком у грудзі б'юць. Нават Богам паклясціся гатовы, слёзы кракадзілавыя льюць. Мне не страшна быць адзінокай. Страшна, што не ўбачу белы свет, як зацягне вочы павалокай. Не паспець бы свой пакінуць след. Хоць і невялікі след той будзе, можа, быццам кропельку вады, толькі б успомнілі з павагай людзі, хоць не часта, хоць гады ў рады. Мне не страшна быць адзінокай. Страшна, калі родныя і сябры, тыя, што далёка і недалёка, гэты свет пакінуць без пары. Каб пара праз 100 гадоў настала, і здароўе маглі б зберагчы. 100 гадоў так многа? Мой нямала. Жыццё павінна ўсё перамагчы. Мне не страшна адзінокай быць. Адзінокай я і не бываю, у гармоніі імкнуся жыць, душу сваю шчыра адкрываю. Адзінокай быць не страшна мне. Нават за апошнім жыццёвым парогам, можа, днём, а магчыма, у сне не адна застануся я з Богам.